Типаж скупы. Колькі гэта каштуе? Я што, гэтую гатоўку друкую? Лепей тады ўжо варголы заказаць. Мне імбрычак чаю і кіпень падлівайце. І на гасцінец не разлічвайце, гаманец і так пусты, аж абеду я нават і не браў. А вам чай з цукрам ці з маімі слязамі? Типаж знаўца. Калі ласка, напой з чакалядных зернетак. Толькі падайце, калі ласка, у філіжанцы, не ў куфалі, а яшчэ сподак. Кубачак лята яшчэ, не латэ, а лятэ. І яшчэ, калі ласка, булачку з разынкамі, толькі не з гумкамі, а з разынкамі. Нахабны типаж. А сярод беларусаў і беларусак такіх і няма.